29гадовая жыхарка могілёўскага района загінула ў выніку дарожна-транспартнага здарэння, яно адбылося на 179 километр аўтадарогі мінск магілёў. Як паведамілі ў дзяж аўтоінспекцыі жанчына пераходзіла праеную частку па пешаходным пераходдзе без светлафора, алеабазначанага адпаведнымі знакамі. У гэты момант яе збіў аўтамабіль Іфіity. Жанчына паверла на месце здарэння. Праверку по факте гібелі праводзіць следчы камітэт городскім районе адбылася аварыя з удзелам трох аўтамабіляў як паведамілі ў даі водитель нісана не выбраў небяспечную хуткасць каб не ўрэзацца у мас які становаююся перад ім выехаў на сустрэчку там эншамарка сутыкнулася з волгай у выніку здарэння у салоне нісана оказалася заблокированная паажирка яе вызвалілі выратавальнікі і перадалі медыкам у аварыі пацярпелі яшчэ чатыры чалавекі іх шпіталізавалі у